Кім Куцарагі. Чалавек у акулярах у аранжавым бомберы стукае ногой па падлозе. Здаецца, ён чакае кагосьці. Вас. Эсприт де корпс, дух копаў. А гэта якраз такі адчуванне нашых вось копаў. Калі б пачаўся раптоўна штурм на гэты будынак, калі б вы выбіліся в окны, увесь свет абрынуўся на вас, гэты чалавек кінуўся б на дарогу смерці, каб выратаваць вас. Вы ўпэўнены ў гэтым. Але чаму? Пачакайце, хто ён для нас? Ён твой паўбрат. А не будзеш пытацца пра раманс? Ну, глядзі. Зараз будзе галасаванне. Паціскаем, не паціскаем руку. Рамансім, не рамансім зараз вырашаецца. 100% паціскаем руку. Вітаю. Я Кім Куцарагі. Яго хватка моцная. Лейтенант, участка 57. Вы, напэўна, з 41-га. Вы разумееце, што ён зараз чакае на вашае імя. Унутраная імперыя. Гэта твой шанец прыдумаць для сябе сапраўды добрае імя. Праяві крэатыў. Канцэптуалізіруй. Спрабуем. 42% неблагі шанец. Правалілі. Рафаэль Амброзіус Кусто. Першы варыянт, гэта так крута. Другі варыянт, гэта вельмі крута. Але не буду я гучаць як прыдурак, калі я себе так назову. Трэцяе, яно вельмі крутое. Але, магчыма, яно трошкі занадта паказушнае. І чацвёрты, маё імя Рафаэль Амброзіус Кусто. Ёсць, паехалі. Маё імя Рафаэль Амброзіус Кусто. Так. Што ж, ён нават не працоўваў тое, што ты толькі што сказаў. Ён проста працягнуў. Блін, ён не ацаніў наша імя. Пакуль два заданні. Спець у караоке і знайсці выпіўку. Мы цудоўна спраўляемся, працягваем у гэтым напрамку працаваць. Афіцэр суперзорка выйшаў на сваю справу.